песней шурливой, крылом журавлиным, зорок суницами. Першим спотканнем и першим расстаннем город мой снится мне. Якая пригожая назва у нашей краіны – Беларусь. А яшчэ мы завем яе радзіму, а яшчэ бацькаўшчына. У кожнага чалавека ёсць любімае месца, дзе ўтульна, добра і куды хочацца вяртацца зноў і зноў. І гэта мой горад, мой дом, мой Магілёў. З кожным годам я ўсё больш адкрываю для сябе глыбіны свайго горада і жадаю паведаміць аб гэтым усім. Магілёў – горад старажытны. Існуе некалькі легенд існавання горада. Адна звязана з іменем галіцкага князя Льва Данілавіча Могія, які ў 1267 годзе на беразе Дняпра пабудаваў замак. Каля гэтага замка збіраліся гандляры, рыбакі, рамеснікі. Але ёсць і другая легенда, самая вядомая. Яна расказвае пра тое, што на месцы, дзе зараз раскінуўся горад, шумелі драмучыя і непраходныя лясы. У тыя даўнія часы яны прытулілі болата Машэку, у якога пан Самадур адабраў нявесту. Машэка ўзбунтаваўся і пачаў помсціць за сваю крыўду. Але загінуў ён ад рукі сваёй каханай, якая стала жонкай баярына. Просты люд пахаваў асілка на высокім беразе Дняпра і над магілай насыпаў курган. І назвалі яго Магілай Льва. Магілёў славіцца сваім драматычным тэатрам 1888 года. Здешняе ўбранне зачароўвае, а ўнутры пануе атмасфера старажытнай казкі. А ў музеі Бялынінскага Перуня, помніка архітэктуры 17 стагоддзя, пражывалі імператрыца Кацярына II і аўстрыйскі імператор Іосиф II. Знакамітая плошча Зорак 2004 года пабудавання. У цэнтры сядзіць астролаг і паказвае пальцам у неба. Гараджане і госці горада вераць, што калі пацерці палец астролага, то споўніцца заветнае жаданне. Мне вельмі хацелася, каб кожны чалавек на зямлі убачыў гэтую прыгажосць, чысціню і гасціннасць майго любімага горада, майго Магілёў. Я шчыра запрашаю усіх наведаць горад Магілёў, каб прыгажосць і старажытная гісторыя дакранулась да сэрца кожнага чалавека.